Вітаю, гэта Тимофей і 75-й выпуск падкаста праз космас з аглядам навін. У гэтым выпуску пра Джарэда Айзекмана, які будзе новым кіраўніком НАСА, і як бы гэта сумна не гучала, але прадказальна пра ўжо афіцыйную затрымку месяцовай місіі Артеміс, пра місію Dragonflight да Тытана і пра Венеру, якая ніколі не была прыдатная для жыцця. Джарэд Айзекман, будучы кіраўнік НАСА. Калі вы не ведаеце, хто гэта ці проста недзе чулі гэтае імя, то я вам зараз усё раскажу. Абраны прэзідэнт ЗША Дональд Трамп абвясціў 4 снежня, што ён выбраў Джарэда Айзекмана на пасаду наступнага кіраўніка НАСА. Айзекман з'яўляецца амерыканскім бізнесменам і прыватным астранаўтам. Ён фінансаваў і кіраваў 2 наватарскімі прыватнымі місіямі на калязямную арбіту, абедзве з якіх былі выкананыя з выкарыстаннем абсталявання ад SpaceX. Яму 41 год і прыкладна з 20 гадоў ён пачаў вучыцца пілатаванню рэактыўных самалётаў і неўзабаве ўжо выступаў у авіяшоу у складзе групы прафесійных пілотаў. У 2009 годзе Айзекман усталяваў рэкорд для лёгкага рэактыўнага самалёта. Ён абляцеў на ім вакол свету ўсяго за 61 гадзіну. Яму ж належыць кампанія Draken International, найбуйнейшы ў свеце прыватны аператар рэактыўных знішчальнікаў. Любоў Айзекмана да палётаў дасягнула новых вышынь, калі ён зацікавіўся касмічнымі падарожжамі. Ён уклаў $200 мільёнаў уласных сродкаў у арганізацыю прыватнай місіі Inspiration 4, а ў 2021 годзе стаў камандзірам яе экіпажа. Калі сочыце за падкастам і маімі сацыяльнымі сеткамі, то вы ведаеце, што сёлета ў 2024 годзе падчас свайго другога палёту ў космас у якасці камандзіра місіі Polaris Dawn ён стаў першым прыватным астранаўтам, які здзейсніў выхад у адкрыты космас. І Айзекман мае намер зноў адправіцца ў космас. Polaris Dawn была першай з 3 запланаваных місій у праграме Polaris, а трэці палёт у серыі стане першай пілатуймай місіяй на Starship ад кампаніі SpaceX. Акрамя гэтага, Айзекман заснавальнік і генеральны дырэктар кампаніі па апрацоўцы плацяжоў Shift for Payments. Айзекман таксама знаёмы з заснавальнікам і генеральным дырэктарам SpaceX Ілонам Маскам, які таксама будзе гуляць ролю, хоць і менш афіцыйную, у будучай адміністрацыі Трампа. Маск з'яўляецца адным з кіраўніком дэпартамента эфектыўнасці ўрада. Гэта кансультатыўная група, якая плануе дапамагчы скараціць рэгуляванне і ліквідаваць урадавую бюракратыю. Нягледзячы на ўсе гэтыя не вельмі празрыстыя сувязі з Маскам, большасць экспертаў глядзіць на прызначэнне Айзекмана станоўча. Нават спецыялісты касмічнай сферы, якія знаходзяцца ў варожым ад Трампа палітычным лагеры, гавораць пра яго як пра таленавітага інжынера, вельмі разумнага і кампетэнтнага чалавека. У 2022 годзе НАСА ажыццявіла місію Артеміс-1. 3, 2, 1. Boosters in ignition. And liftoff of Artemis 1. We rise together back to the moon and beyond. 25-дзённае беспілотнае падарожжа вакол месяца, якое завяршылася тым, што капсула Orion з імітаваным экіпажам паспяхова прываднілася ў Ціхім акіяне. Як высветлілася пазней, падчас уваходу ў атмасферу цеплаахоўны экран Orion атрымаў пашкоджанні, што выклікала асцярогі пасля місіі адносна будучых мадэлей капсулы. І толькі на днях стала вядома, што кіраўнікі НАСА вырашылі пакінуць цеплавы экран як ёсць і змяніць траекторыю вяртання Orion для наступнай місіі. А наступная місія – гэта Артеміс-2, другі запланаваны палёт праграмы і першая пілатуймая місія ў рамках праграмы, то бок з людзьмі на борце. У склад Артеміс-2 увойдуць 3 астранаўта з НАСА і 1 з канадскага касмічнага агенцтва. Камандзір НАСА Рид Уізман, пілот НАСА Віктор Гловер, спецыяліст місіі таксама з НАСА Крысціна Кох і спецыяліст місіі з канадскага касмічнага агенцтва Джэрэмі Хансен абляцяць месяц, перш чым вярнуцца на зямлю. Старт місіі працягласцю каля 10 дзён цяпер запланаваны аж на красавік 2026 года. Раней запуск быў запланаваны на верасень будучага 2025 года.
Атэміс-2 будзе выкарыстоўваць вялізную ракету Space Launch System або SLS і касмічны карабель Orion для запуску экіпажа ў місіі па аблёце месяца. З дапамогай гэтай місіі астранаўты і дыспетчеры місіі збяруць дадзеныя аб Эрайне і эфектыўнасці экіпажа, каб ацаніць, наколькі гатова праграма Атэміс да адпраўкі людзей на паверхню месяца. А уключэнне астранаўта з Канады абумоўлена абязательствам краіны, то бок Канады, паставіць Чандраян-3 рабатызаваныя рукі, якія будуць абслугоўваць касмічную станцыю NASA Gateway. Узамен канадскае касмічнае агенцтва атрымала месцы астранаўтаў і навуковыя слоты на борце некаторых будучых місій Атэміс, уключаючы наступную місію Атэміс-2. І для гэтай пілатуемай місіі Атэміс-2 патрабуюцца новыя скафандры, якія разлічаныя на працу ў асяроддзі паблізу месяца, дзе ўзровень радыяцыі вышэй, чым на нізкай калязямной арбіце. Вытворца скафандраў кампанія Axiom Space прадставіла свой прататып скафандра ў сакавіку 2023 года, але з тых часоў не падала ніякіх істотных абнаўленняў па распрацоўцы скафандраў. Па стане на лістапад 2024 года NASA збірае ключавыя элементы абсталявання Атэміс-2 у чаканні правядзення выпрабаванняў і інтэграцыі на пазнейшых этапах працэсу. Самай вялікай зменай місіі ў параўнанні з Атэміс-1 стане наяўнасць сістэмы забеспячэння кіслародам астранаўтам, паколькі папярэдняя беспілотная місія гэтага не патрабавала. А яшчэ адна наступная місія Атэміс-3 плануецца з высадкай чалавека на месяц. Сёлета ў студзені місія была перанесена на верасень 2026 года. Ну а зараз місія запланавана не раней за сярэдзіну 2027 года. Што цікава, то праграма Атэміс была створана NASA падчас першага тэрміна прэзідэнта Трампа з мэтай вяртання астранаўтаў на месяц упершыню пасля місіі Апола-17. Праграма таксама накіравана на стварэнне месяцовай базы ў якасці кроку да больш амбіцыйнай мэты пілатуемых місій на Марс. Па некаторых ацэнках Злучаныя Штаты патрацяць каля $93 мільярдаў на праграму да 2025 года. Не самыя прыемныя навіны, але, магчыма, структура місіі Атэміс будзе перагледжана і скарэктавана новым кіраўніцтвам NASA ўжо ў наступным годзе. Falcon Heavy адправіць вінтакрылы касмічны апарат і яго пасадачны модуль на Тытан, спадарожнік Сатурна, у 2028 годзе, калі зразумела, ўсё гэта пойдзе па плане. А місія прыбудзе да Тытана ў 2034 годзе. Dragonfly – гэта астрабіялагічная місія, распрацаваная для вымярэння наяўнасці розных хімічных рэчываў на халодным спадарожніку. Dragonfly стане другім апаратам, які наведае Тытан, пасля зонта Huygens, які быў там з каротенькім візітам у 2005 годзе. Тытан адметны тым, што гэта адзінае цела, апроч зямлі, на паверхні якога ёсць вадкасці. Вадкасці – гэта вуглевадароды, а не вада. Хоць на паверхні могуць быць адклады вадзянога лёду ў выніку удару або крыявулканічных вывяржэнняў. Даследчыкі лічаць, што там таксама прысутнічаюць хімічныя рэчывы, што робіць Тытан прывабнай мэтай. Спадарожнік Сатурна з'яўляецца ціхім і спакойным месцам, калі справа тычыцца кіраванага палёту. Яго атмасфера шчыльная, а гравітацыя слабая ў параўнанні з зямлёй. Dragonfly – гэта октакоптер, вялікі квадракоптер з двумя ротарамі, якія падыходзяць для палёту ва ўмовах Тытана. Ён будзе лётаць з хуткасцю каля 36 км у гадзіну і будзе сілкавацца ад радыёізатопнага тэрмаэлектрычнага генератара, канструкцыя якога была праверана ў шматлікіх іншых місіях. Апарат спраектаваны з рэзервам, і ён можа страціць адзін з рухавікоў ці ротараў, але ўсё роўна будзе працягваць функцыянаваць. Dragonfly сядзе каля аб'екта на Тытане пад назвай Шангрыла. Шангрыла – адно з 3 буйных пясчаных мораў паблізу экватара спадарожніка. Мэта Dragonfly – ударная структура пад назвай Селк, якая знаходзіцца на краю Шангрыла. Селк – гэта малады ударны кратар дыяметрам каля 90 кіламетраў, у якім ёсць месцы, дзе вадкая вада і арганіка маглі б змешвацца разам, утвараючы амінакіслоты ці іншыя біямалекулы. Dragonfly спачатку сядзе на дзюнах паблізу структуры, а затым пачне даследаваць рэгіён і яго хімічны склад. Ён будзе ляцець да Тытана цэлых 6 гадоў. Як толькі ён прыбудзе на арбіту, стартавая капсула аддзяліцца ад модуля.
З дапамогай аэраабалонкі і 2 парашутаў пасадачны апарат вытрымае прыкладна 105-хвілінны спуск. На вышыні 1 кіламетр над паверхняй пасадачны апарат разгарне свае апоры і, апіраючыся на дадзеныя радара, зробіць аўтаномную пасадку. З месца пасадкі Dragonfly разгарнецца і зробіць серыю палётаў даўжынёй да 8 кіламетраў. У гэтым рэгіёне разнастойная геалогія, і апарат будзе збіраць пробы. А на працягу начэй Тытана, якія доўжацца каля 8 зямных дзён, аналізаваць іх. Пасля гэтага ён накіруецца да кратара Сэлк. Тытан – важны аб'ект астрабіялогіі ў нашай сонечнай сістэме. І ў адрозненні ад халодных і замерзлых акіянічных спадарожнікаў Еўропы і Энцэлада, ён не мае дадатковых цяжкасцяў у пракладанні шляху праз тоўсты пласт лёду, як, напрыклад, на Еўропе, перш чым можна будзе даследаваць яго патэнцыйнае біялагічнае асяроддзе. Але каб усё гэта атрымалася, спачатку патрэбен паспяховы запуск. NASA плаціць SpaceX каля $256 мільёнаў за запуск Dragonfly. І калі запуск пройдзе добра, то грошы будуць выдаткаваныя не дарма. Даследчыкі з Кембриджскага універсітэта вывучылі хімічны склад атмасферы Венеры і прыйшлі да высновы, што яе нетры сёння занадта сухія, каб на яе паверхні калі-небудзь было дастаткова вады для існавання акіянаў. Замест гэтага планета, верагодна, была пякучым, негасцінным светам на працягу ўсёй сваёй гісторыі. Апублікаваныя вынікі маюць значэнне для разумення унікальнасці Зямлі і пошуку жыцця на планетах за межамі нашай сонечнай сістэмы. Здалёк Венера і Земля выглядаюць як блізняты. Яны амаль ідэнтычныя па памеры, Венера з'яўляецца камяністай планетай, як і Зямля, але зблізку Венера больш падобна на злога блізнюка. Яна пакрыта густымі аблокамі сернай кіслаты, а яе паверхня мае сярэднюю тэмпературу блізкую да 500 градусаў па Цельсіі. Нягледзячы на гэтыя экстрэмальныя умовы, на працягу дзесяцігоддзяў навукоўцы высвятляюць, ці былі на Венеры калісьці вадкія акіяны і ці здольная яна была падтрымліваць жыццё. І ці ў яе густых аблоках зараз існуе нейкая загадкавая форма паветранага жыцця. Але ж мы не даведаемся гэтага напэўна. Ці можа Венера падтрымліваць жыццё або падтрымлівала яго, пакуль не адправім туды зонды. Аднак, улічваючы, што там, верагодна, ніколі не было акіянаў, цяжка ўявіць, што Венера калі-небудзь падтрымлівала жыццё, падобнае на жыццё на Зямлі, для якога патрабуецца вадкая вада. Пры пошуку жыцця ў іншых месцах нашай галактыкі астраномы засяроджваюцца на планетах, якія круцяцца вакол сваіх зорак-гаспадароў у заселенай зоне, дзе тэмпературы такія, што вадкая вада можа існаваць на паверхні планеты. А Венера знаходзіцца на мяжы таго, дзе гэтая заселеная зона пачынаецца каля нашага Сонца. Нягледзячы на тое, што гэта бліжэйшая да нас планета, Венера важная для навукі аб экзапланетах, таму што яна дае нам унікальную магчымасць даследаваць планету, якая развівалася зусім інакш, чым наша, і якая знаходзіцца прама на краі заселенай зоны. У далёкім мінулым, калі Сонца выпраменьвала менш энергіі, сітуацыя на Венеры магла быць іншай. Раней меркавалі, што на Венеры былі акіяны, здольныя падтрымліваць жыццё. Некаторыя нават дапушчаюць, што гэтае жыццё магло паспець перабрацца ў верхнія пласты атмасферы планеты, дзе яно і існуе дагэтуль. Даследчыкі з Кембриджскага універсітэта вырашылі праверыць гэтую магчымасць. Яны зыходзілі з таго, што газавая абалонка планеты павінна знаходзіцца ў раўнавазе. І любыя хімічныя рэчывы, якія выдаляюцца з атмасферы, павінны затым аднаўляцца ў ёй, паколькі ўнутраная і знешнія часткі планеты знаходзяцца ў хімічным узаемадзеянні адзін з адной. Гэта аднаўленне адбываецца з дапамогай вулканізму. Калі магма паднімаецца з мантыі на паверхню, яна вызваляе газы з глыбінных пластоў планеты. На Зямлі вулканічнае вывяржэнне – гэта ў асноўным пар, паколькі ўнутраная частка нашай планеты багатая вадой. Але на Венеры ўсё інакш. Спачатку навукоўцы разлічылі хуткасць разбурэння малекул вады і вуглекіслага газу ў атмасферы. Далей, грунтуючыся на складзе вулканічных газаў, неабходных для іх кампенсацыі, яны выявілі, што тыя складаюцца з вады не больш як на 6%. Гэтыя сухія вывяржэнні дазваляюць выказаць здагадку, што нетры Венеры, крыніца магмы, якая вылучае вулканічныя газы, таксама абязводжаныя.
А значыць, на планеце ніколі не было дастаткова вады для фарміравання акіянаў. Так гэта ці не, дапамогуць праверыць місіі NASA і ESA, якія будуць запушчаныя да Венеры ў пачатку наступнага дзесяцігоддзя. Адна з іх пад назвай Да Вінчы скіне на планету зонд, які правядзе дэталёвы аналіз яе атмасферы з мэтай пошуку адказу на пытанне аб тым, ці магла планета калі-небудзь валодаць акіянамі. І гэта ўсе навіны, пра якія я хацеў распавесці вам у выпуску. Цяпер перайдзем да самых цікавых падзеяў наступных тыдняў. І пачнём мы з метэорнага патоку Гемініды, які ў ноч з 13 на 14 снежня дасягне свайго піку. Метэорны паток, паходжанне якога звязваюць з астэроідам Фаэтон, гэта адзін з самых багатых зоркападаў у годзе. У ясную ноч да або пасля піка можна ўбачыць каля 50 метэораў у гадзіну. У ноч максімальнай актыўнасці з 13 на 14 снежня 150 метэораў у гадзіну. Лепш за ўсё гэты метэорны паток бачны з нашага паўночнага паўшар'я. Тут нам пашанцавала. Заўсёды ёсць але. Сёлета умовы для назірання Гемінід будуць дрэннымі. Яркі амаль поўны месяц асветліць неба ў ноч піку. Аднак вы ўсё роўна зможаце ўбачыць некалькі падаючых зорак, калі ў вас атрымаецца схавацца ад месячнага святла, напрыклад, устаўшы каля дрэва. Каб лепш за ўсё ўбачыць метэорны паток, знайдзіце самае цёмнае месца і лепш для гэтага выехаць за горад. Вам не трэба ніякага спецыяльнага абсталявання, такога як тэлескопы ці біноклі, паколькі сакрэт у тым, каб ахапіць як мага большую частку неба і даць вачам хаця б 20 хвілін, каб прывыкнуць да цемры. Не забудзьцеся цёпла апрануцца і ўзяць з сабой гарачай гарбаты. А апошні поўны месяц 2024 года чакае нас 15 снежня. З-за суровага снежаньскага надвор'я адна з назваў гэтай поўні халодны месяц. У паўночным паўшар'і снежаньская поўня адбываецца бліжэй за ўсё да зімовага сонцастаяння, з якім звязана самая доўгая ноч у годзе. Таму іншая назва гэтай поўні месяц доўгай ночы. Дзякуй вам, што даслухалі да канца, і касмічны дзякуй патронам за фінансавую падтрымку. Не забывайцеся ставіць падабайкі і дзяліцца падкастам з сябрамі. Хутка пачуемся.